Добрый вечер, шановные телегледачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечар, Сяржук Маркаў, Іван Павічэнка у тэлекавярні сёння з вами. Я прапаную пачаць з навінак. Адразу навіны. А потым ужо да гасцей. Ну, давай навіны. Ну, вось так, неяк незвычайна. Інтрыгу хочаш падтрымаць? Давай. Пасля вакацыі аднавіліся бясплатныя курсы па гісторыі Віцебска. У гэтыя хвіліны ў чытальнай зале абласной бібліятэкі праходзіць лекцыя, прысвечаная рэлігійнаму жыццю горада ў 14-18 стагоддзях. Заняткі далей будуць праходзіць 2 разы на месяц, а бясплатныя відэаверсіі ўсіх лекцый ужо можна свабодна спампаваць з сайта абласной бібліятэкі. Вось усе цікавяцца, як атрымоўваецца вось так добра выглядаць, быць такім стройным, падцянутым, як я. У кожнага ёсць, напэўна, нейкія парады, якімі ён кіруецца. Ну вось пытаннем атлусцення заклапочаны і ў абласным цэнтры аховы здароўя. Таму ў бліжэйшы час там створаць школу разумнага харчавання. Як і ў любой школе, там навучаць лічыць калорыі і раскажуць пра шкоду дыет. Цікава, з якога ўзросту, у якім узросце туды можна звяртацца? Вось у чым справа. Табе ўжо можна, нават патрэбна. Аб цікаўным выпадку распавядае сайт ДАІ Гродна. Нецвярозы жыхар Полацка паехаў у Гродна, каб паставіць аўтамабіль на ўлік. І нават даехаў. А ў міліцыі ўзніклі падазрэнні, калі кіроўца наехаў на бардзюрны камень каля будынку ДАІ. Каго цяпер паставіць на ўлік, пакуль невядома. Наступнае відэа імкліва набірае папулярнасць у інтэрнэце. Маленькая дзяўчынка умее трымаць пад кантролем 6 пітбуляў. Спачатку дзяўчынка назвала ўсіх сабак па імёнам і прымусіла іх сядзець ціха. Ну а потым нават узяла цэлае вядро корму і высыпала яго на пол перад імі. Пры гэтым прымушаючы сабак не крануцца з месца. І толькі потым яна дасць каманду «можна». Лічыць? Ну, ты не ведаеш гэта па-англійску. 1, 2, 3, так. Вось улічваючы тое, што пітбуль гэта адна з самых агрэсіўных сабак, якая толькі існуе, ну гэтай дзяўчыне трэба аддаць належнае, таму што яна ўмее трымаць усё пад кантролем. І нават гэтая дзяўчына, праз нейкі час выйдзе замуж. Так. І таксама ей нават гэтыя навыкі дрэсіроўкі спатрэбяцца. Ну, таксама, калі будзе абед, да? 1, 2, 3, можна. Не ведаю. Вось, ну вось такія навіны, вось тое, што папулярныя ў інтэрнэце. Навіны гэта добра, Іван, скажы мне, калі ты апошні раз наведваў музей? З якой мэтай цікавішся? Ну, таму што я наведваю... Ты ведаеш, з якой нагоды я цікаўлюся? Ну, напрыклад, на прошлым тыдні. На мінулым тыдні. Добра, ну тады сёння больш падрабязна паразмаўляем, таму што сёння наша тэма прысвечана музеям. Але перад гэтым мы спачатку паглядзім афішу, што ў нас яшчэ адбываецца ў нашым горадзе, а потым ужо пазнаёмімся з нашымі госцямі. Афіша. Музей-усадьба Ильи Репина-Здравнева представляет этновыставку художника-флориста Елены Петровой и дизайнера Евгения Кутаркина «Коловорот». При помощи разнообразных работ из природных материалов авторы экспозиции исследуют природу одного из самых древних и противоречивых графических символов, встречавшегося у самых разных народов мира – коловрата. Выставка открыта с 10:00. Музей истории частного коллекционирования представляет выставку «Рождение звукозаписи». Посетителей ждет уникальная коллекция звукозаписывающих устройств и проигрывателей, среди которых фонографы, граммофоны, патефоны и грампластинки конца 19-го, начала 20 века. Каждый экспонат в исправном состоянии. Их по праву можно считать не только примерами технического прогресса, но и настоящими произведениями искусства. Выставка работает с 10:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Колоса представляет вечер белорусских водевилей «Жарты» в постановке Михаила Краснобаева. Спектакль состоит из 3 историй – «Микита Флапоть» Михася Чарота, «Конский портрет» Леопольда Радевича и «Промаки» Янки Купалы.
Это 3 истории о том, как справляются с жизненными трудностями кроткие и терпимые белорусы. Начало спектакля в 19:00. Вось такие мерапрыемствы адбываюцца ў нашым горадзе, і як абяцалі, мы зараз пазнаёмім вас з нашымі цудоўнымі гасцямі. Гэта Глеб Савіцкі, дырэктар Віцебскага абласнога краязнаўчага музея, і чалавек, якога мы ўжо чакалі не адзін год у нашай студыі. Гэта Мікалай Півавар, выкладчык Віцебскага кадэцкага вучылішча, дацэнт кафедры гісторыі Беларусі, кандыдат гістарычных навук і вядомы краязнаўца, за якім ходзяць проста натоўпы па горадзе, калі ён ладзіць экскурсіі. Все правильно, Миколай, я сказал. Занадто. Занадто. Ну, як мы уже сказали, что тема у нас сегодня присвячена будет основным музеям, потому что у нас и книжки тут отповедные есть. Давайте одразу музей. Что может называться музеем, Глеб Владимирович? Я так думаю, это питание больше все ж таки до вас, да? Вы так можете грунтовный отказ дать. Ну, згодна кодекса аб культуры, які уступае ў дзеянне з 3 лютага гэтага года, музей – гэта установа культуры, якая займаецца вывучэннем, захаваннем і папулярызацыяй помнікаў гісторыі, мастацтва, навукі, ну і прыродных аб'ектаў, якія вылучаны з навакольнага асяроддзя, калі вось так коротко. Ну, а на самой справе музей – гэта тая установа, якая захоўвае нашу спадчыну на аснове калекцыі гэтых прадметаў, якія маюць навуковую, гістарычную, мастацкую і іншую каштоўнасць. Миколай, згодны з гэтым азначэннем? Ці можна нешта так пашырыць гэтае все ж таки такое паняцце? паняцце? З кодексам немажліва, прыняты ўжо і вступаю ў дзень, канешне, у меня ёсць свае меркаванні, але я трошечку пазней. Скажу, жыццё заўжды расставляе пэўныя акцэнты, але я абсолютно згодзін, што такое, это сусветная характарыстыка, яна прынята не толькі ў нашай краіне, але і ў іншых. Ясно. Ну, і я думаю, калі ўжо музей, давайте пачнем з таго, як пачыналася музейная справа ў нас у Віцебску. Калі быў першы музей, што гэта быў за музей, хто яго ствараў, хто гэтыя людзі? Да, ну, можна разам дадаваць, перабіваць, можам паспрачацца нават. Не, гэта не будзем, паспрачацца можам. Віцебск здаўна калісьці назвалі культурнай сталіцай Беларусі, і, можа быць, часткова спачатку гэта выглядала нават неяк, ну, троху гумарыстычна, як это Віцебск. А з другого боку, это абсолютная правда, просто мы мало ведаем гісторыі з нашага горада. На 1900 год Віцебск быў яшчэ і самым буйным горадам нашай краіны, не Мінск, не Гомель, які зараз значна больше, не Магілёў, а менавіта Віцебск. І ў Віцебску быў утвораны, напрыклад, першы архіў у нашай краіне. І першы трамвай, калі на то пашло, першая жанчына прыгнула з парашутам. Карацей, і культурная, і эканамічная ў пэўным сэнсе. Ну, потым трошечку змяніліся абставіны, але Віцебск працягваў быць моцным і культурным, і эканамічным цэнтрам. І тут дзейнічалі губернскі статыстычны камітэт, як і ў кожным губернскім цэнтры. І адной з частак працы была разам са зборам статыстычных звестак яшчэ і прадстаўленне інфармацыі аб тым, што ёсць у краі, каб можна было развіваць прамысловасць. І калі ў 1867 годзе праводзілася падрыхтоўка да ўсерасійскай выставы, была такая мода на тыя часы, і сусветныя выставы былі, то потым вельмі спадабалася, што была зароблена вялікая экспазіцыя, і вырашылі на аснове яе ўтварыць і музей. Такім чынам, у Віцебску ўтвораны быў музей у 1868 годзе. Ну, хацелася б пахваліцца, што это быў першы музей на Беларусі. Але тут не першы. Мы не можам, да, таму што падобны музей быў ужо ўтвораны ў Магілёве яшчэ на 5 гадоў раней. Ну, тым не менш, наш музей, конечно, не уяўляў сабой той выгляд, які меў бы зараз. Это быў кабінет, у кабінеце была аформлена экспазіцыя. Згадваў ім Сементоўскі, яго здымак можна ўбачыць. У нас, до речі, так, у рэжысёра вось Мікалай нам даў здымачкі, і вось, напрыклад, можна здымак Сементоўска зараз, да, паглядзець? Так. У нас ёсць здымкі, час ад часу. Ён не быў ураджэнцам Беларусі, ён увогуле нарадзіўся ў Нежыне, на Украіне, але чалавекам быў вельмі такім
ну, цікавячымся і на тым месцы, дзе ён жыў, там ён і ну, рабіў вялікую працу. І працуючы тут губернскім статыстычным сакратаром, ну, працуючы на гэтай пасадзе, ён вельмі сур'ёзна ставіўся да сваёй працы і выдаючы яшчэ і памятныя кніжкі, это другая форма працы губернскага статыстычнага камітэта, ён напісаў шмат артыкулаў і нават потым выдаў кнігу. Зараз кнігу выдаць ужо не так складана, а на тыя часы это была вялізная праца. І сярод ён і сам калекцыю сваю збіраў, у ёй, напрыклад, было больш за 300 каменных сакер. Большая частка, канешне, страчана была, але некаторая частка выйшла вось у экспазіцыю музея. Што-небудзь засталося у нас? Ад калекцыі Сементоўскага. Хутчэй за ўсё. Ну, справа ў тым, што яны былі расцярушаны па розных калекцыях, а па-другое, ўсё ж такі была вайна, і не адна. І ў час эвакуацыі, рээвакуацыі некаторая частка проста была без анатацыі. Да, па-трэцяе, не было сучаснай інвентарызацыі у калекцыянераў. То есть мы не можам дакладна вызначыць, каму належаў той ці іншы прадмет. Гэта мы зараз наносім нейкія абазначэнні менавіта на сам прадмет. А у той час кожны калекцыянер сам вырашаў, як яму сваю калекцыю анатаваць. Адкажыце, калі ласка, а вядома, колькі каштаваў уваход? Вось гэтыя калекцыі іх выставлялі, каб зарабляць на іх грошы, ці больш каб паказаць, ну, што ўдалося нават сабраць, што хочацца данесці людзям? Ну, першы, канешне, нет, ніякіх грошай не плацілі. Это быў ведамасны музей, уласна. Калі па сучасным меркам такога даже музеем і не можна было назваць, па шэрагу прычын, адсутнасць, напрыклад, закрытаваных вокнаў. Па сучасных мерках, абы не галоўна, але адна з важных такіх Умоў стварэння. Ратушы ж ёсць закрытаваныя вокны? Гэта гістарычная традыцыя. Ці, напрыклад, абавязкова вокны павінны быць закрыты плотнай ці матэрыяй, матэрыялам, ці там нават дрэвам. Гэта ўжо другасна. Нават зыходзячы з таго, што як бы не было падзелу на тое, што вось гэта фонд музея, гэта прадметы, якія прадстаўлены ў экспазіцыі, не вялася тая ж уліковая дакументацыя, сама экспазіцыя крыху па-іншаму будавалась. Якраз такі тут правільна кажа Мікалай Васильевич, што у сучасным разуменні гэта не музей, хутчэй за ўсё. Ну, справа там жа быў прыватны музей. Як хачу, так і раблю. Ну, власна, не прыватны, а проста другі ўзровень развіцця. Зараз мы вельмі лёгка можам аб гэтым казаць, але ўявіць сабе, што гэта было 100, амаль 50 гадоў таму. А вось ужо, калі быў утвораны першы прыватны музей, утвораны ён быў у 1880-х гады, і утвораны ён быў чалавекам, які быў сам вялікім калекцыянерам і проста вырашыў, ну, сапраўды, можа быць, паатрымаць нейкую выгаду са сваёй калекцыі. Ну, былі квіткі, сапраўды, гэта быў Антон Рафаэльевич Брадоўскі, які трапіў у Віцебск. Тоже ён быў не зусім ураджэнцам, але я нешта памыляюся. Брадоўскі трапіў толькі ў 15-м. Так я ж кажу, не быў віцебскім, і трапіў ён... Пачакайце. Ты, напэўна, хацеў расказаць пра Федаровіча, Пра Федаровіча. Памыліўся. Ага, і музей працаваў, яго быў пэўны час, можна было трапіць, там квіткі, ну, досыць былі... Я думаю, гэта танна было. Ну, можа быць, не танна, але і недорага, не так, як у Лувр, напрыклад, схадзіць. Вось, ну і плюс таму, што гэта ж былі ўсё мясцовыя цікавасці, таму і вельмі абмежаваны быў. Чаму было мало музеяў? Таму што, в сутнасці, было мало людзей, которые туды маглі хадзіць. Патрэбы такой не было. Так, уявіць себе, хто зараз ходзіць у музей. Што трэба для таго, каб пайсці ў музей? Вольны час і вольныя грошы. А гэта ўсё ж такі... Ну, я думаю, што наш музей, напрыклад, калі ў ратушы, ці мастацкі музей і іншы, ну, тое, што падпарадкоўваецца, напрыклад, абласному краязнаўчаму, гэта квіткі, ну, я думаю, што гэтыя кошты, яны, ну, зусім, скажам, смешныя такія. Абсалютна кожны можна наведаць. Музей павінен быць даступны для наведвання. Но раней гэта маглі дазволіць сабе толькі не бедныя людзі, а так? Не, справа не ў тым, бедныя на былі ці не бедныя. Справа ў тым, што быў іх час ці не. Звычайнаму селяніну ці работніку, прыгадайце, калі ласка, што рабочы дзень, працоўны дзень, доўжыўся 12-14 гадзін. І пачынаўся, калі музей быў яшчэ закрыты, а ночы музею тады яшчэ не было. А можа, тады яны і зарадзіліся, ты ведаеш? Так, і это толькі сучасная тэндэнцыя такая. То есть музеі натуральна былі, але ў асноўным былі ў вялікіх буйных гарадах,
яны утрымлівалі важныя калекцыі. І павятовыя ці там правінцыйныя гарады, як правіла, музей не ведаюць. Хаця тэндэнцыя такая, яна ўтвараецца з прыходам капіталістычных адносін, з рэформамі, так званымі вялікімі рэформамі, з адмены кругоннага права, з введзеннем земстваў. Дарэчы, земствы якраз на Беларусі не ўводзіліся, і яны вельмі моцна стрымлівалі развіццё нашых музеяў. Як толькі у нас былі ўтвораны земствы ў 1911 годзе, у нас на 1917, трошку позже, было важно 10 разу музеев. Среди их большасць были утворены менавіта земствами. Это мы можем одразу трошечку перайсці до вот ближайших часов. Музей санітарнай службы і гігіены, напрыклад. Так, ці, напрыклад, ветэрынарны музей. Тое, што трэба было для абнавучэння спецыялістаў і працы. Бок ён меў яшчэ практычны такі характар. Абсолютно верно, бо музей ён і павінны быць не толькі прапаганда, але яшчэ чамусьці вучыць. І таму вот большасць музеяў у Віцебску, напрыклад, якраз яна і мае такі ведомасны характар, яны навучаюць яшчэ. Другім музеем, ну, зноў жа ж такім ведомасным быў музей старажытнае сховішча, или его называлі яшчэ архірэйскі музей, епіскапальны музей, створаны быў у 1893 годзе з рэчаў, якія ўжо выйшлі з ужытку царкоўнага. Гэта былі аблачэнні, гэта былі царкоўныя там утвары, але аказалася, што большасць гэтых рэчаў мелі уніяцкае паходжанне. І таму гэты музей трошечку не быў такім папулярным. Ён існаваў, але супярэчыў, да, трошечку такому рэлігійнаму светапогляду. Не рэлігійнаму, а менавіта праваслаўнаму. Трэба было паказаць спрадвечнасць краю. А тут якраз атрымаецца, што і не зусім спрадвечнасць. Ну, тым не менш, музей такі быў утвораны. Потым важную ролю адыграла ўжо пасля рэвалюцыі 1905 года, калі грамадзянскае жыццё больш знявольваецца, ўтварэнне Віцебскай вучона-архіўнай камісіі. Пры гэтай камісіі ўтвараецца музей. Потым ўтвараецца ў нас Віцебскае аддзяленне Маскоўскага археалагічнага інстытута, і там пэўная калекцыя ўтвараецца. Ну, а тут пачынаецца рэвалюцыя, калі ўсё перамешваецца. І ў выніку 4 найбольш важных калекцыі. Калекцыя Брадовіча, брадоўская калекцыя Федаровіча, калекцыя... У нас ёсць, дарэчы, Федаровіча здымак? Да, Федаровіча калі здымак ёсць здымак Федаровіча, Вацлава Федаровіча, то калі ласка, можна паказаць. І ўсе яны аб'ядноўваюцца ў Віцебскі абласны, ну тады яшчэ не абласны, губернскі, таму што была губерня 17 по 24 год, у гэты музей. Ну вось якія здымкі у нас. Вось здымкі у нас ёсць. Гэты чалавек быў вельмі цікавы. Я думаю, што варта б яму было. Да, быў яшчэ і Брэжга, напрыклад, ён пэўную ролю адыграў у музейным будаўніцтве. І ўсе яны фактычна аб'ядналіся у Віцебскім сучасным абласным краязнаўчым музеі. Можа быць, колькі словаў прорекламировать свой музей? Конечно, не замену. На самой справе у 2018 годзе мы будем адзначаць 100-гадовы юбілей музея. Як правильно адзначыў Миколай Васильевич, ён складаецца з некалькіх збораў розных калекцыянераў і музеяў, існаваўшых на тэрыторыі Віцебска, але асновай збораў ўсё ж такі стала калекцыя Антона Рафаэлавіча Брадоўскага, які перавёз яе сюды з Вільні у 1915 годзе падчас эвакуацыі, і менавіта тут яе захоўваў. І вось калі у 18 годзе губернскі аддзел асветы выступіў з прапановай аб стварэнні агульнадаступнага губернскага музея, ён прапанаваў у якасці асновы для гэтага музея сваю прыватную калекцыю для карыстання. І улады пагадзіліся, і ён быў прызначаны першым дырэктарам гэтага музея і доўгі час працаваў дырэктарам музея. Таму асновай музея стала менавіта гэтая калекцыя. Ну, потым да яе былі далучаны іншыя калекцыі. Вельмі цікавы лёс вось калекцыі Федаровіча, якая пасля смерці ўладальніка ў 1911 годзе належала яго нашчадкам і была падзелена і знаходзілася ў розных частках горада. Вось па архіўным дакументам можна адсачыць, як яна збіралася і як з 18 з 19 года вырашалася пытанне аб яе нацыяналізацыі.
і калі б не прыход на пасаду захавальніка калекцыі Краснянскага, магчыма, мы гэтую калекцыю б зараз не мелі ў сваіх фондах, таму што менавіта дзякуючы яго намаганням яна была апісана, сістэматызавана, і музейныя супрацоўнікі па сённяшні дзень карыстаюцца гэтымі вопісамі. І дзякуючы ім мы ўжо дакладна можам ведаць, што вось гэтыя прадметы, гэтыя рэчы належалі менавіта да гэтай калекцыі. Ну, а ў 24-м годзе, калі вось ішла рэарганізацыя ўсёй музейнай справы на тэрыторыі Беларусі, губернскі музей стаў філіялам Беларускага дзяржаўнага музея, і вось да яго былі далучаны і калекцыі Федаровіча, і калекцыі музея старажытнасховішча, статыстычнага камітэта, вучонай архіўнай камісіі і гэтак далей. Ну, на жаль, як ужо было адзначана, большая частка гэтых калекцый загінула вось падчас эвакуацыі у Великую Отчинную войну. Это калі эвакуацыю ў Саратаў, да, і там, напрыклад, як падае ў інтэрнэце Віцебскай энцыклапедыі, што вернута была толькі частка. Не, ну надо сказать, что большая частка все ж таки вернута была ў параўнанні з іншымі музеямі краіны. Вось мяне цікавіць пытанне, згубілася ці проста ўжо Саратаў там нешта адціснуць, скажем так сабе. Хутчэй за ўсё нешта было страчана падчас перамяшчэння. Пераездаў. Так, вось гэтыя ж першыя месяцы вайны там так хапала. Ну, в любом выпадку наша коллекция значно больше. Мне доводилось быть у Гродні. Это один из самых моцных таких музейных центров с добрыми коллекциями. Но все кажут, что вот Витебская значно лепшая. И по той причине, что поспела эвакуироваться. Вот пораўнаць з Гомелем. Гомель так само эвакуировали, але они трапили у, здаецца, Вешенскую, и там она была, там стояла линия фронта. И там натурально, что ничего абсолютно не захавалася. Бог нам пашанцавала яшчэ. Конечно. Добра. Да, ёсць частка калекцыі, просто, я думаю, засталася там, на месцы. Напрыклад, калекцыя Іванская у вёсцы Іванск. Был маёнтак Володковича, Чашніцкі район. Да. Там была вялізная партретная галерэя Володковичаў, і она натуральна была перавезена пасля нацыяналізацыі ў Віцебск, але і вывезена ў Саратаў, але так і не вярнулася. А і сустракаюцца звесткі, што гэтыя партрэты час ад часу з'яўляюцца на экспазіцыях там у Расіі. Ну, пасля прыняцця законах аб рэстытуцыі шансаў, што яны нам вернуцца, вельмі мала. Але музеі адсочваюць вось тыя калекцыі, якія нават з'яўляюцца, нейкія работы, якія, ну, можа быць, можна было павярнуць нават сюды ў Віцебск. Ну, яны былі вывезены, напрыклад, у розныя часы. Ну, неяк гэта адсочваецца? Это вы сказаць, што гэта, о, это ж наше, ну, да? конечно. Інвентарны нумар наш. Вон же написано. Наўрад ці па інвентарным нумары, але хаця б як бы толькі праз сродкі масавай інфармацыі, праз інтэрнэт. Але такой практыкі як бы няма, што менавіта дакладна наша гэтая рэч, не наша. Таму што, яшчэ раз зазначу, вопісаў даваенных калекцый не захавалася, інвентарныя нумары маглі змяняцца, маглі увогуле як бы вынішчацца з прадметаў, таму гэта вельмі складана. Ну і ўвогуле гэта пытанне рэстытуцыі як бы зараз такое закрытае. Таму што шмат праблем узнікне з астатнімі калекцыямі, якія былі вывезены з тэрыторыі Беларусі. Это якраз узнікла, вот это выстрання гэтага пытання узнікла ў Расіі пасля таго, як аб'ядналася Германія. І ўзнікла пытанне, Германія прапанавала вярнуць каштоўнасці, якія былі вывезены ў 45-м годзе там з Дрэздена, з тых гарадоў, якія былі акупаваны савецкімі войскамі. Ну, акупаваны ці захоплены, як правільней казаць. І, ну, напрыклад, калекцыя Шлімана, вядомая золата Троі, цудоўнейшая. Это унікальныя рэчы спадчыны юнэскаўскага ўзроўню. І тады ўзнікае пытанне, як гэта вярнуць. А як вернуць тады тыя калекцыі, якія былі захоплены фашыстамі? Поэтому быў прыняты закон у Расіі, который вырашаў все паставіць статус-кво. Як ёсць, так ёсць. Нічога не аддадзім, скажем так. А ў гэтым сэнсе і нам такія ёсць. Да, у нас вельмі шмат калекцый асталася ў Расіі. Каласальная колькасць Москва, Петербург, частка ў Вільні музейных, той же самы музей Тышкевічаў или музей беларускі.
Але Віцебску ў гэтым сэнсе не варта падымаць пытанне, таму што якраз такі Брадоўскага трэба прыйдзецца вяртаць у Вільню, бо Першая сусветная вайна гэта вялікае зло, але менавіта дзякуючы Першай сусветнай вайне ў Віцебску апынулася гэта цудоўная калекцыя. Як, дарэчы, калекцыя віленскага ваеннага сходу, ну, там акруговага сходу, то есть афіцэрскага сабрання, тоже вялікая была і яна і літоўцы падымалі гэта пытанне у 20-е гады. Скарысталіся гэтым праблемам, Там не праблема аддадзім. была ў тым, там пашанцавала тым, што якраз калі они паднялі это пытанне, не было зразумела, а чыя Вільня, бо палякі акупавалі Вільню і утварылі такую, ну, как это сказать теперь, марионеточную державу, ці можно сказать, там она была под уплывом Польши, так званый Виленский край. И мы сказали, а кому отдавать? То есть Польши нет, Литве, так Литва только у Каунасе, поэтому хай застаецца так, як ёсць. Я так думаю. Я, наколькі ведаю, яшчэ адзін з першых музеяў, такі музей ветакадэміі быў, так? Таксама ведома. Так, было 10 музеяў, кажу, вот в основным той же самы музей Шагал ствараў, музей сучаснага мастацтва. І, праўда, да, калі б у нас гэты музей захаваўся, да, з тымі карцінамі, якія былі напісаны мастакамі Віцебскай мастацкай школы, то мы бы жылі зусім у іншым горадзе. Ну, на жаль, начальство на той час палічыла гэта немэтазгодным. Мы б не маглі прабіцца тут па вуліцах за натоўпу турыстаў. Ну, я думаю, што не. Натоўпы турыстаў былі бы не вялікія, але былі б знаўцы. Таму што гэты жывапіс, ён ўсё ж такі мае спецыфічную аўдыторыю. Я, напрыклад, не могу похвалиться тым, што я добра разумею Шагала. Я лічу, што я не спрачаюся з экспертамі, асабліва калі бачу цэннік пад гэтай карцінай. У нас у Віцебску, здаецца, так і няма карціны Шагала, якая б належала гораду. Не, няма. На жаль, да? Няма. Пажывем. Зараз крыху перарвемся, паглядзім. У нас ёсць цікавыя здымкі хронікі да тысячагоддзя Віцебска прымеркаваны, а потым зноў вернемся ў студыю і працягнем такі нашу размову. Говорят, что в наше время города друг с другом схожи. Только в это я не верю, есть один, что всем дороже. Город старый, город славный назначает нам свидание. Здесь на улице на главной будет вечером гуляние. Не спеша идут по городу бега, а внизу течет широкая река. Выйдешь на берег, увидишь, как по ней уплывает дальний путь кораблик юности моей. Столицу областную я зову своим началом. Ее всегда ревную городам большим и малым. Где бы ни был, всюду гордо говорю, что я отсюда. Здесь когда-то с лыжной горки мир открылся мне как чудо. Не спеша идут по городу века, а внизу течет широкая река. Выйдешь на берег, увидишь, как по ней уплывает дальний путь кораблик. Вось такія захаваліся ў нас кадры, дзякуючы нашаму тэлебачанню. Але мы зараз вяртаемся ў сучаснасць. І адразу вось Мікалай... з гэтай пакажам. Кніжкі, як ружа, павінны штрэліць. Калі ляжыць, трэба ж паказаць. Вось такая кніжка ў нас ёсць. Спачатку такую пакажам. Музей Віцебска, гэта ў 2012 годзе, так, выдадзена. І гэта ўжо вось новенькая, свеженькая кніжка «50 музеяў Віцебска». Літаральна на мінулым тыдні, так? Была прэзентацыя афіцыйная такая у Віцебскай зноў-такі абласной бібліятэцы.
Миколай, что за книжки? Распавядзіце нам, прэзентуйце. Добра. Чаму 50 музеяў? Ага. Ну, пачнем не з 50, пачнем з таго, што мне калісьці вырашылася палічыць краязнаўцаў Віцебска і даведацца, колькі ў нас краязнаўцаў. Ну, даведаўшыся, напісаў кнігу, а потым вырашыла, колькі ў нас музеяў. Ну, я думаю, што ў нас там, ну, ведаю, кожны, напэўна, ведае, што ў нас у Віцебска ёсць абласны музей, што ёсць там мастацкі, ёсць некалькі, але я, напэўна, наўрад ці хто налічыць, што іх больш за 10. Ну і трапіла кніжка ў рукі полацкія музеі. Такая шыкоўная, таўсцезная кніжка з цвёрдай вокладкай, крэйдавай паперай. І там 11. Мне стало неяк так абідна, так, а чаму то ў іх 11, а ў нас, можа, менш. Ну і я стаў іх лічыць. А калі стаў лічыць, то здаўся збіраць інфармацыю. Аказалася, што ў нас у горадзе 126 музеяў. Ну тут я гаваруся наконт, Глеб Владимирович казаў, абсалютна справядліва казаў пра закон аб музеях і кодексы культуры. Ёсць пэўныя жорсткія нормы. Што такое музей сучасны? Мы жывем у іншай дзяржаве, а спадчына ўсё ж яшчэ савецкая. Поэтому по сучасных мерках пад музей, пад разуменне музей, у нас уваходзіць толькі некалькі, і гэта дзяржаўныя музеі, іх, здаецца, 12. Ну, умоўна назваць. Гэта некалькі, якія адносяцца да гарвыканкама падпарадкавання. Гэта музей Шыгала, гэта музей воінаў-афганцаў, или, напрыклад, абласны. Гэта абласны музей. Ён, дарэчы, толькі адзін лічыцца, а той, што ёсць некалькі філіялаў музея. То есть Здраўнёва, мастацкі музей, прыватных калекцый. Так. Яны ніяк не у статыстыку не трапляюць. Але для звычайнага турыста, які ідзе па гораду, ён бачыць напісана мастацкі музей, ён заходзіць у мастацкі музей. То есть я так как бы палічыў гэтыя музеі з боку гледжання турыста или звычайнага обывателя. Чалавека, якому цікава наведаць музей. Не так што той, пра ўсё, што буду казаць, гэта будзе, можа быць, не зусім правильно з боку гледжання юрыдычнага. Ну, хай так будзе. Галоўнае, каб людзі хадзілі ў музей. Падсумаваў Глеб Владимирович, каб музеі працавалі на карысць народа, дзяржавы, нацыі і так далей. Ну вось у кнігі 50 музеяў. Вы ўсе наведалі? Ва ўсіх былі? Ці пра некаторыя пісалі нават? Я быў у 124 музеях. І плюс таму я даже унёс некалькі іншых, які ёсць у Наваколлях. Бо ёсць цудоўнейшы музей у вёсцы Заронова. Музей гісторыі Людмілы Канстанціновны, якая ў адрозненні ад Миколая Васильевича у нас не кожны месяц, яна заўжды прыязджае. І заўсёды прыносіць нешта, што можна з'есці. А яшчэ дай пачаставацца можна, чым заўжды. То есть гэта асноўная прычына правядзення вячэрніх сустрэч. Прабачце, вы ж нават сказалі, што па кодексу у музеі павінны праводзіць нейкія даследаванні, папулярызацыю. Это мэты музея. Там, напрыклад, у музеі павінна быць не менш за 100 экспанатаў, абавязкова быць павінна кніга ўліку экспанатаў і так далей. Не кожная з гэтых экспазіцый. Так. А школы былі, яны іх не маюць, на жаль. Вы знаете, школа, да? Школьныя музеі. Дарэчы, колькі у нас школьных музеяў? Ну, я правильно сказал бы не школьных музеев, а музей установ эдукации, потому что есть у нас и в детячих садках, есть у нас у центрах позашкольной працы, те теперь называются там, как они? Додатковая эдукация. Додатковая эдукация, да, и больше за 40. Справа в тым, что я докладную лічбу могу сказать на 12-й год, але уже пройшло часу. Например, утворился музей Кима, тэкстильной фабрики, былой, на жаль, тэкстильной фабрики, и есть один новый музей. А некоторые зачиняются, некоторые отчиняются. Ну, в большасці нет, не закрываются, в основном раскрываются. Есть цудоўныя музеі, например, музей сям'і, есть музей Чырвонага крыжа. Ведаеце, я іх памятаю месца, дзе яны знаходзяцца, могу забыць, у якой школе, потому что, на жаль, памяць музей сям'і у нас знаходіцца ў гімназіі нумар 7. Так, у нас есть цудоўная экспозиция музей малолетних вязняў у гімназіі нумар 3, і ёсць у нас не ў 38-й. Ёсць у 38-й музей дзяцінства «Апаленае вайной». Это вельмі актуальная такая балючая тэма для нашага горада і для Беларусі, якая пацярпела ў вайне. Ёсць музей, напрыклад, памяць той ж самого гарадскім пасёлку Руба, які цяпер уже ўключаны ў горад, яна якраз прысвечана тым малалетнім вязням, якія жылі на тэрыторыі мікрараёна. На жаль, яны большасці ўжо пайшлі жыцця. Ёсць цудоўны музей 12-й школе, музей ганаровых грамадзян. Там працуе цудоўны краязнаўца, яна, дарэчы, не гісторык, яна выкладчык пачатковых класаў.
и Алена Мовсісян. Так, Але от вона створила- яна була, у нас так само тут то есть, вот видите, розповідала. то есть, для того, каб створити музей, не обов'язково нават адукація. Треба, каб быў чалавек. У гэтым і вялікая, дарэчы, праблема любого музея. Неяк Глеб Владимирович недаверліва так посміхається. Ну, Ці патрэбна ён- адукація? Обов'язково. Обов'язково. Для створення Ну, дзяржаўнага музея. А вось для Добре, створення... поліцейські. А вось гэтыя школьныя музеі, яны ж нават закрытыя, таму што Не, дык вот староннім людзям... У гэтым-то і пытанне, у тым, што по сучасным кодексе аб музеі ўсе павінны быць зачынены. У нас ёсць или дзяржаўныя, или прыватныя. І вось это вот десяткі школьных музеяў, ведомственных, яны атрымліваюцца як быццам бы падвешанымі ў паветра. Чаму? То есть Яны іх нема. лічацца дзяржаўнымі. Яны не лічацца дзяржаўнымі, тому што большасць з іх Спрэчка, не адпавядае вот этим нормам. Вот, ну, не закрытаваныя там вокны. Большасць, але ж ўсё ж такі і школьныя, і ведомственныя музеі, яны, ось, напрыклад, удзельнічалі ў трэцім усебеларускім музейным форуме. І вельмі так прыстойна выглядалі на фоне вялікіх дзяржаўных музеяў. Гэта дзякуючы добрай, правільна абгрунтаванай пазіцыі кіраўніцтва нашай вобласці і нашай дзяржавы, которая не зачыняе гэтыя музеі, таму што яны не адпавядаюць закону. Ну, нема. Ну, вот нету там 100 экспонатов. До свидания. Не патрэбна 100 А вы прочитайте, экспонатаў. ёсць, дарэчы, вот ёсць такая інструкцыя, інструкцыйны ліст, які Міністэрства адукацыі даслала ў школы і на аснове якіх існуюць гэтыя Это музеі. Міністэрства адукацыі. Правильно, так вось Вот. яны не адпавядаюць. Ну, Не слава Богу, Міністэрства што у нас культуры, да. разумнае Міністэрства адукацыі, якое не зачыняе іх. А так это ж былі Міністерство бы... адукації, Глеб Владимирович, тут да, у Міністерства культури. Ну, глядзіце, наприклад, ось таке мерапрыемства, яке зараз набывае папулярнасць, фэст экскурсаводу, так? Шмат людзей ходзіць на вось гэтыя бясплатныя экскурсіі. Ці варта было б, напрыклад, скіраваць некаторыя напрамкі гэтых фэстаў, напрыклад, на ведамасны музей, не толькі па горадзе, да, і браць знакаміты музей, які мы ўсе ведаем. Напрыклад, ну, возьмем той же музей у медыцынскім універсітэце, так, і ветакадэмія, і музей Віцебскага трамвая. Мы ўсе пра іх чулі, ведаем, што дзесьці яны там ёсць, але, ну, я не думаю, што шмат людзей можа так, ну, нармалёва патлумачыць, што ўвогуле там у гэтай экспазіцыі і што там захоўваецца, і што там можна паглядзець. Можа, трэба было б скіравацца на вось гэты напрамак, на ведамасныя, на школьныя музеі. Ну, як ведаеце, фэст экскурсаводу гэта грамадская ініцыятыва, і таму ўсё залежыць ад грамадства. Захочуць грамадства это зрабіць, значыць зробіць. Это ж не афіцыйная рэч, якой там напісаць ліст і сказаць абавязкова удзельнічаць или прыняць удзел. Усё залежыць ад людзей і ад тых людзей, якія працуюць. Усё ж такі я паўтару свой тэзіс адносна таго, што ўсё залежыць ад чалавека. Ёсць актыўны, ініцыятыўны чалавек, які хоча стварыць, ён зробіць. Хай яго будзе, можа быць, не так, як это па законе аб музеях, але ён это будзе рабіць. Это лепей, чым чалавек, які працуе ў музеі, але ставіцца да сваёй працы. На жаль, ёсць такія, і это ж абсалютна нармальна, калі людзі ўсе розныя. Калі ён зводзіць это, ну, как это, з-пад палкі, ну, адбывае свой час. На жаль, такія ёсць, там што і тая ж самая праблема, якая існуе, асабліва з музеямі тымі самымі школьнымі или ведомаснымі. Ёсць чалавек, ёсць музей. Сыходзіць чалавек, няма музея. Так, няма, нікуды яго перавесці, няма пераемнасці. Поэтому это самая вялікая праблема, на маю думку, самая вялікая праблема вось такіх недзяржаўных музеяў. Хаця і з дзяржаўнымі тое ж самае. Или ён актыўны, працуе і становіцца цэнтрам, як, напрыклад, абласны краязнаўчы музей или музей Шмырова. А ёсць якія проста жывуць самі сабе так ціхонька, мало хто пра іх ведае. Ну, вось на сённяшні дзень, што можна параіць не турысту, да, які прыехаў у Віцебск, а нашым вось мясцовым жыхарам, які наведаць нечакана для сябе, да, вось з якога боку... Можна параіць вось такую кніжачку, якая выдадзена. Да, калі была напісана гэта кніга папярэдняя, ну, мне было зразумела, палічылі музеі, написали музейный такі нарыс, каб это была монографія, але потым узнікла пытанне, а як проста чалавек трапіць у гэты музей, бо музеяў шмат, ніхто не верыць, што музей больш за у Віцебску. Вось, напрыклад, музей Віцебскага трамвая. Вось захацеў наш Іван папайсці туды адзін. Ці пусціць яго туды? Тады ён бярэць кніжачку, шукае. І кажа,
А я ведаю вось гэтага чалавека, ён сказаў, што можна. Ну, конечно, можна было б патэлефанаваць, но я Правильно. Для буду того шукаць зроблена інфармацыю ў гэта была інтэрнэце. кніжка, яна в сутнасці для людзей, якія хочуць наведаць гэты музей. Это і турысты, гэта і школьнікі, или можа даже больш класныя кіраўнікі. Тут ёсць так званы медальён, на якім ёсць назва, якім ёсць час працы, тэлефоны, кантактныя. Ну, правда, ёсць папярэджанні. Калі гэта музей ведамасны, то, як правіла, у яго досыць абмежаваны доступ. Ну, адзін з маіх самых любімых музеяў гэта музей Віцебскага аддзялення беларускай чыгункі. У нас ёсць здымкі, якія можна было А, у нас паказаць. ёсць здымкі? Да, Калі ну, ласка, напрыклад, мы там папро- можна ўбачыць Просім нашага рэжысёра знайсці. дзейнічаючую, Ось здымачкі пайшлі. Гэта не ну, беларуская гэта- чыгунка, так то. Так, Это там ветакадэмія. Гэта ветакадэмія. Гэта заалагічны музей у Віцебскім Гэта універсітэце, міліцыя. музей міліцыі ёсць цудоўны са зброяй, якая там прадстаўлена, і афіцэрскай. І, ну вось, напрыклад, гэта некалькі здымкаў з музея Віцебскага аддзялення абласной чыгункі. Вось, я думаю, кожны хлопчык хацеў бы патрапіць і паглядзець на Безумоўна. сапраўдную мадэль, якая Ваня? працуе. Чаго хлопчык, я нават зараз мару вось Не, аб вось там такой кулінарна-гастранамічны Гэта пайшоў. мы зараз дойдзем, гэта асаблівы мой любімы музей, толькі тут трэба ісці пад'еўшы добра, каб там не страціць прытомнасць ад тых смачных рэчаў, якія экспануюцца. Дык вось, напрыклад, у музеі беларускай Беларускай чыгункі чыгункі. можна ўбачыць сапраўдную стрэлку. Стрелка – гэта спецыяльнае прыстасаванне, якім перастаўляюць рэйкі з аднаго накірункі на другі. У нас ёсць ужо даўно ва ўжыцці такія там словаўжыванні, як забіць стрелку, или там стрелачнік вінават, да? Але ніхто не ведае, што гэта Перавесці. такое. Перавесці стрелкі, да. І вот там можна ўбачыць і перавесці гэтыя стрелкі. І для таго, каб зрабіць гэтую рэч, перавесці стрелкі, трэба усілле ў 300 кілаграм. Вы самому бачыце, што такое перавесці стрэлкі. Или там, напрыклад, ёсць апарат Морзе, сапраўдны. Калі глядзелі фільмы, напэўна, там асабліва старыя фільмы там пра рэвалюцыю, там Ленін бярэць стужачку такую, читает, там Ленін, Фрунзе. І вот это вот апарат Морзе, дзе ў нас у Віцебскага можна ўбачыць. Ну, можа быць, у какой-то прыватнай калекцыі, а там это можна ўбачыць і нават, ну, па Ну вось туды альтэрнатыве можна. уваход абмежаваны? Натуральна, ў любыя абмежаваны, але ёсць тэлефон, ёсць кантактная інфармацыя. Зараз это досыць проста. Ёсць старонкі ў інтэрнэце, ёсць электронная пошта, і можна дамовіцца. Это не так, як прыйшлі і вот пастукалі ў дзверы, зайшлі, але за дзень, за два гэта зрабіць цалкам верагодна і вельмі проста. Таму вот цудоўны такі музей. Вот той же самы музей міліцыі, які знаходіцца ў Віцебскім абласным управленні внутренних спраў, найлепшы, напэўна, музей. Тым больш, што ён зараз праходзіць рээкспазіцыю, там абяцаюць яшчэ лепшы ён стане, паглядзець на тыя, проста адчуць, як працавала міліцыя ў 20-е гады, ў 30-е гады. Или цудоўны музей у Віцебскай ветэрынарнай акадэміі, там знаходіцца адзіны ў нашай краіне шкілет слана, дакладней сланіхі, Неллі, якая пашкодзіла ногу, і вымушаны былі яе усыпіць, таму што з такімі травмамі яны не жывуць. Не сумяшальныя, Але як, зато да, вот быў зроблены такі шкілет, там вельмі шмат розных іншых чучел, там працуюць таксідэрмічныя майстэрня, напрыклад, чучелы льва, тигра, Медведя мы там бачылі. Так, сфотаграфавацца з імі. Ну і самы, напэўна, мой любімы гэта музей как он там правильно, ПТУ номер 16 называлася. Кулінарна-гастранамічны. Мастацтва. Ну, я яго называю, ён там называецца больш па-навуковаму. Ён утвораны з простой мэтай навучыць дзяцей правільна афармляць блюда. І для таго, каб вы павінны ведаць повар, як там павінны выглядаць, там, скажем, грэчневая каша, там, шніцель, ці там біточкі, там, каўбаскі па-магілёўску. Нехта зараз ужо перастаў глядзець і паляцеў да лядоўні. А потым, акрамя гэта, ёсць яшчэ майстэрства высокага кшталту, банкетнае, напрыклад. І вот там прадстаўлена, як павінны выглядаць, там, скажем, это трэба будзе паглядзець. Вось гэтыя рэчы, як карвінг, так? Яны, на жаль, яны зроблены з тэхнічнага воску, з парафіну, і толькі так прыгожа выглядаюць. Але я думаю, што вот яго варта было ў першую чаргу перавесці ў нейкае, ну, зрабіць яго дзяржаўным, каб там, бо яны працуюць у залежнасці ад таго, як працуе установа. Дэгустацыі там няма.
калі з сабой прынесці, то А. калі ласка. Так што я думаю, што добра было зрабіць вот такім простым для наведвання. Любая школа, ці, напрыклад, 25-я школа, у ёй калісьці быў цудоўны музей абласной камсамольскай арганізацыі. Зараз ён не існуе, але зато там ёсць цудоўны музей, там цэлы комплекс, музей Салерцінскага. Ну, правда, там правільна сказаць так, экспазіцыя і Салерцінскага. Ці, напрыклад, вот той, што мне вельмі падабаецца, музей паперапластыкі. Рэчы, зробленыя з паперы. Ёсць ілюстрацыі, на жаль, напэўна, там не паспелі іх класці. Вот Эйфелева башня у чалавечы рост, или Пізанская башня. Калі глядзіш на аўтамат, макет аўтамата зроблены з паперы, вот пакладзіце звычайны аўтамат і гэты макет з Знайдзіце паперы адрозненне. складана знайсці адрозненне, да, или там гадзіннік, які нават ідзе, зроблены з паперы. Маленькі велосипедик трохкутный, казалось, быў бы який-нибудь там маленький хлопчик, ну зусім маленькі, там гномікі. Ну, можна было б праехаць, все это рэчы зроблены. Чаму б яго не наведваць, не рабіць там майстар-класы перад Новым годам, па ўпрыгожванні там ёлак или сваіх кватэр. Яны вельмі цудоўна робяць, і гэта было бы і прапаганда не толькі музейнага мастацтва, але і ўласна эстэтыкі той самай школы. Я думаю, што ну, зноў жа ўсё залежыць ад людзей. Захочуць пайсці на гэта адміністрацыя, ну і сам чалавек, значит, так оно будзе. Нет, значит, нет. Это да пытання аб ночы музею не Ночы толькі музею. у дзяржаўных, але перайсці і на ведамасныя. І, здаецца, ёсць толькі два у нас ведамасных музеяў, якія ёсць чёткі дакладны графік працы. Гэта музей Віцебскэнерга, ну там вельмі мала, але ён і дакладны. Вот можна там, скажем, з гадзіны да 2, или там з 2 до 4. І анатамічны музей у Віцебскім медыцынскім універсітэце. Там цудоўнейшы музей. Ну, там яны вучаць на гэтым, але яшчэ і прапаганда цудоўная ідзе. Так што вось такія музеі. Чаму 50? Таму што ну, 100 музеяў гэта ўжо занадта, не кожны і варта можа быць ісці, яны в пэўным сэнсе паўтараюцца. Напрыклад, ёсць папулярныя краязнаўчыя музеі вайны прысвечаныя. Яны могуць адрознівацца пэўнымі там акалічнасцямі, скажем, у адной школе там будзе адной дывізіі, а ў другой другой. 39-й арміі, там, Ці 43-й. 43-й. Хаця, дарэчы, і той, і другой вельмі вартыя наведвання, таму што яны ствараліся якраз пад юбілей горада ў 1974 годзе. Яны былі зроблены вельмі якасна з працай добрых нашых архітэктараў музейных. Я нават так бы называў, не мастакоў, а музейны архітэктар. Таму што мастак, ён працуе ў плоскасці, а музейны работнік, ён працуе ў прасторы. Яму трэба паказаць не толькі плоскасць, но і аб'ём. А вось вы ведаеце, зараз у інтэрнэце нават разгараецца скандал, звязаны з аднім журналістам, які выказаўся пра адзін з дзяржаўных мінскіх музеяў. Ён казаў, што ну, нават нельга пабачыць у гэтым музеі нейкую добрую экспазіцыю, нельга дакрануцца, нельга ўбачыць нешта у сапраўдную велічыню. А вось сапраўды, зараз усе музеі, яны нават ствараюцца нейкімі інтэрактыўнымі. Ну вось, напрыклад, музей Великай Отчинной войны у Менску, так вось есть добрый прыклад. Ну вот як папулярызаваць, як прывабіць, чым прыцягнуць людзей, калі ну проста экспазіцыі вось не дзейнічаюць на моладзь нават. Што можна прыдумаць? Флешмобы, да, перад ратушай. Ну, можа гэта занадта, а можа не, я не ведаю. Ведаеце, наконт пакранаць ёсць дакладныя, зноў жа, вяртаючыся да закона аб музеях, не можна ў музеі кранаць рэчы. Гэта закон. Другое пытанне, што ў сучасным заходнім музеі гэта дазваляецца, але ты іх і музеямі там складана называць. Там выставы, экспазіцыі, яны на гэтым зарабляюць грошы. І ёсць, напрыклад, музей, які называю, адзін з музеяў, які такі ведаю, ён створаны ў Берліне, і музей ГДР. І вось там выстаўлены рэчы, якія ўжо даўно адышлі ў мінулае. Трабант, напрыклад, стары, ну, ГДРаўская машына, или там тэлевізор тых часоў, там фатэль, у які можна сесці, там пакранаць карткі. Ну, гэта адна з форм, але давайте пачакаем. Гэта ўжо методыка. Ёсць музей, ён як зарадзіўся, як ідэя, яшчэ, там, скажем, у старажытнай Грэцыі, але потым былі часы сярэднявечча, потым былі адраджэнне, і от у сучаснасці мы проста перажываем адзін з этапаў развіцця. І, канешне, інтэрактыўныя рэчы павінны прысутнічаць, таму што яны дазваляюць дэманстраваць тыя рэчы, якіх, на жаль, зараз у нас няма. Вельмі добра было побачыць тое, што ў нас
потрапили у Германію или там у інших речах. Ну, один простий приклад. На жаль, у нас нема вітебської дивніни. Ну, у Вітебську є кілька екземплярів, а музей Сапунова, який добре було б бачити, добре було б його покранати. Там, ну, їх це заборонено. Ну, гэта трэба хаця б мультимедійне Так, абсолютно верно. абсталяванне. Сучасно дозволяє Як у і наших полістати, суседзів, і наприклад, там. да, випився так само. Ти ходиш, і є і вікторинки невеличкі, і можна все поглядіти, що Гэта там, питання методики. і про кожний експонат довідатися. Ну так. І гэта дазваляе, конечно, значна больш пашырыць вот экспазіцыйную базу, паказаць тое, чаго няма. І, дарэчы, у музеі сучаснага мастацтва, ну, гісторыі Віцебскай мастацкай школы, там плануецца гэта дарабіць, таму што ну, няма карцін Шагала. Ну, а для того, каб Таму уявіць хаця б сабе... паглядзець Хаця б, абсолютно мультимедійна. верно. Ну, гэта уже не музей, разумееце. Зноў Як прапісана Са ў скептыцызмам кодексе, сваім Глеб Владимирович. Што галоўнае пры стварэнні музея, гэта павінна быць калекцыя менавіта. Музейная калекцыя, калекцыя музейных прадметаў. А ўсё астатняе гэта ўжо другаснае. Мы і так ужо стараемся. Мы і так ужо стараемся, вось гэта і ночы музею праводзім, і музейныя святы, і дзень нараджэння, і квесты ў музеях праводзяцца. І вось зараз рыхтуецца выстава інтэрактыўная, прывітанне з мінулага, дзе будуць рэчы, якімі карысталіся, магчыма, вось Миколай Васильевич, Сяржук, а сучасная моладзь уже не ведае нават, што гэта такое. Мы ўсё гэта актыўна скарыстуем, але гэта не заваблівае наведвальніка. Ім цікава нешта такое агульнавядомае імя, на якое трэба ісці. Вось Энді Уорхол, калі б у нас быў. Прыйшлі б. Наверно, добра, я так разумею, што у нас бы далей гаворка ішла, але часу ўжо, на жаль, няма. Дзякуй, што знайшлі хаця б на гэтую гадзінку час да нас завітаць. Поспехаў і новых даследаванняў, развіцця, канешне ж, развіцця нашым музеем, і наведнікаў, і цікавасці з боку не толькі, я думаю, нашых граждан, але і турыстаў таксама. Дзякуй вам. Не сыходзьце. Зараз паглядзім разам з намі Александра Каранмана, Батрак Утэлік, а потым мы ўжо за камерамі працягнем размову. Хорошо, тепло. Как говорят, художник должен быть голодным, а искусство холодным. Пока наши коллеги общаются в студии о искусстве, о высоком, о музеях, мы вышли на улицу, на морозец, поговорить с людьми о том, какой бы они себя увидели или представили скульптурой. Ну, такой, знаете, стоящий в музее где-нибудь или на каком-нибудь подиуме. Пойдемте пообщаемся с жителями города Витебска. Что это за скульптура у вас? Вообще, я не знаю, я вообще звезда, конечно. Ну, покажите какую-нибудь скульптуру. Вот, замечательно. Это такая Венера Милосская с руками. Ну, конечно. Это называется какой-то полководец, мне кажется. Это очень похоже было на полководца. Ну, это значит, что вы завоеватель. Это правда? Возможно. Даже не знаю, что можно изобразить. Ну, можно что-то такое влюбленное, может, что-то такое воинствующее, можно какое-то загадочное, что-нибудь. Да, хорошо. О, это что-то такое, вы какая-то путешественница, да? Это алые паруса. Алые паруса, Да, а соль? своего влюбленного. Да, ну, чтобы ваш влюбленный вас нашел. Обязательно хорошего настроения. Спасибо большое. Это такая стеснительная дама или дама, которая влюбилась, да? Да, Ну, а вы вообще когда-нибудь любили? да. Это поэт, это был поэт. Я вас любил, любовь еще быть может. Знаете стихи какие-нибудь? Знал, может быть, в школе. И правильно. По жетам за это ставили оценки. Ты только представь себе, что будет, если вдруг время застынет на миг. Замерли люди, как стрелки часов, или что ты теперь смотришь на них, как будто тебе разрешили в горячей пустыне открыть холодный родник, и ты утони в тишине вековой, пока нет болтовни. Как вас зовут? Бисоса Тиндра. Это ваше имя такое длинное? Да. Повторите, пожалуйста, еще раз. Бисоса Тиндра. Так, давайте я сейчас попытаюсь его повторить. Бисоса Тиндра? Да, это фамилия и имя. А, Бисоса это имя? Фамилия. Это
это фамилия Бесоса, а имя Тиндра. Тиндра, да. Вы откуда приехали? Из Индии. Вы наверняка студент Да. медицинского университета. Слушайте, а вот в медицинском университете есть музеи каких-то, наверное, органов или какой-то медицинский Да, музей? там, да, на первом этаже, Вас на туда, морфологии. вас туда, наверное, водят и пугают. Говорят, вот что с вами будет, если вы будете плохо учиться. Хорошего вам дня. Спасибо большое. Спасибо. Друзья, ну и в завершении нашей сегодняшней рубрики я, пожалуй, тоже замру в какой-нибудь скульптуре, например, под названием «Уходящий коренман». Вось я аб чым падумаў. Калі-небудзь можна і Сашу Крэмана нават пераўтварыць у музейны экспанат, паказваць людзям, усе будуць хадзіць, глядзець, нейкі Васкавы музей. ці просто на выходныя прывесці яго Як ў пробнік ратушу? васкавы, а Як потым уже пробнік. паглядзім. Калі будзе спрос нейкі, тады... Ну добра. Наведвайце, калі ласка, музей, даведвайцеся шмат чаго новага, цікавага. А зараз для вас Марыя Юркова, салістка узорнага вакальнага калектыву «Лада» гарадскога цэнтра дадатковай адукацыі дзяцей і моладзі. Пабачымся пакуль. У высоких барах водар чистый и свежий, и бярозовый пах, и маўклівыя вежы, як табе, Беларусь, усім сэрцам хілюся, за цябе, Беларусь, з верай Богу малюся, і вайны, ні бяды, не было каб ніколі, толькі веры малю, да нам веры паболей. Дзе ты, вёска моя, ты